Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Каталікі і пратэстанты адзначаюць сёння Вялікдзень, найважнейшае хрысціянскае свята ўваскрашэння Ісуса Хрыста. Праваслаўныя вернікі ды хрысціяне ўсходняга абраду жа сёння святкуюць вербніцу, калі прынята асвячаць галінкі вярбы. Асвячоную расліну прыносяць дадому і захоўваюць да наступнага свята. Вялікдзень праваслаўныя адзначаюць 12 красавіка. З Вялікаднем беларусаў, якія сёння адзначаюць гэтае свята, павіншавала Святлана Ціханаўская. Памятайце, усё становіцца магчымым, калі мы не губляем веру і працягваем працаваць дзеля лепшай будучыні. Нават калі нешта здаецца далёкім і няздзейсным, надыходзяць дні, калі свет перамагае над змрокам. Христос уваскрэс, сапраўды уваскрэс. У Беларусі могуць патаннець крэдыты, у Нацыянальным банку не выключаюць зніжэнне стаўкі рэфінансавання. Аднак гэта будзе залежыць ад доўгатэрміновасці тэндэнцыі ў замароджванні інфляцыі, заявіў старшыня праўлення банку Роман Галоўченко. Много всяких вещей в мире происходит. Трудно, конечно, предугадать, как все будет. Но в целом пока динамика позитивная, как я уже сказал. Если она закрепится по итогам первого квартала и наши опережающие инструменты, опережающие индикаторы будут показывать долгосрочность этой тенденции, то я не исключаю, что мы рассмотрим и вопрос о снижении ключевой ставки. Стаўка рэфінансавання ў Беларусі нязменная з леташняга чэрвеня. Тады Нацбанк павысіў гэты паказнік з 9,5% да 9,75%. Змена стаўкі рэфінансавання мае адбіцца і на дэпазітным рынку, адзначыў Галоўченко. Паводле яго ўжо цяпер адбываецца рост доўгатэрміновых рублёвых укладаў. Ад пачатку года колькасць доўгіх дэпазітаў павялічылася на 10%. Галоўную прычыну гэтага кіраўнік Нацбанку назваў давер грамадзянаў да эканамічнай палітыкі ўладаў. Больш за 42 тысячы лекараў і звыш 110 тысячаў працаўнікоў сярэдняга медычнага персаналу. Такім кадравы склад беларускай сістэмы аховы здароўя паказаў Белстат на падставе леташніх лічбаў. Летась жыхары нашай краіны наведалі дактароў на амбулаторных прыёмах або выклікалі іх на дом каля 108,5 мільёнаў разоў. То бок у сярэднім амаль 12 наведванняў на адну асобу за год. Паводле Белстату актыўней на лекаванне ў Беларусі едуць замежнікі. Летась экспорт медычных паслугаў вырас амаль на 21%. Да беларускіх лекараў прыязджалі прадстаўнікі 158 краінаў. Найчасцей звярталіся грамадзяне Расіі, Казахстану, Латвіі, Туркменістану і Кітаю. Двух жыхароў Гомельскай вобласці асудзілі за спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Такое абвінавачванне нярэдка выстаўляюць асобам, затрыманым паводле справы Гуюна, адзначае Гомельская вясна. Паводле праваабаронца адзін з асуджаных 40-гадовы гамяльчук Віктор Варванович. Ён займаецца прадпрымальніцтвам у IT-сферы. Другі 39-гадовы вядучы інжынер мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу Уладзімір Чурыла. Вядома, што ў 2020-м на яго заводзілі адміністратыўную справу за выступ з плакатам супраць фальсіфікацыі выбараў. Як паведамляе Гомельская вясна, прысуды дакладна невядомыя, але хутчэй за ўсё мужчынам далі хатнюю хімію. 28-гадовы жыхар Пінску стаўся ахвярой махляроў сайту знаёмстваў. У выніку афёры мужчына страціў больш за 7 тысяч беларускіх рублёў, паведаміў тэлеграм-канал абласной милиции. Молодой человек познакомился на сайте знакомств с девушкой. После продолжительной переписки незнакомка поделилась историей своего успеха в сфере онлайн-торговли. Она предложила партнеру открыть совместный бизнес – интернет-магазин с простой схемой работы, прием заказов, оплата товаров и их перепродажа с наценкой. Маладога чалавека зрабілі адміністратарам сайту, а ў хуткім часе праект запатрабаваў дадатковых сродкаў, якія незнаёмка і прапанавала Пінчуку ўкласці. Той здзейсніў 9 трансакцыяў і толькі пасля зразумеў, што трапіў на вуду ашуканцаў. У выніку звярнуўся ў мясцовае аддзяленне міліцыі, там завялі крымінальную справу. У Барысаве 15-гадовы падлетак трапіў у пастку. Ён ехаў на ровары паблізу шматпавярховіка, калі яго літаральна засмактала ў гразі. Спачатку маладзён спрабаваў самастойна дастаць ровар, аднак толькі яшчэ больш захрасаў у мяккім грунце. Тады відавочцы выклікалі ратаўнікоў. Яны дасталі падлетка з дапамогаю падручных сродкаў і вяроўкі, а пасля перадалі медыкам. Падчас агляду тыя пастанавілі, што хлапец не пацярпеў.
З якім пашпартам узнікнуць праблемы пры перасячэнні беларускай мяжы? На гэтае пытанне адказаў памежны камітэт. У ведомстве распавялі, што з пачатку года выявілі больш за 160 праблемных дакументаў. Гэтак 33 беларусы мелі пашпарт з пашкоджаным здымкам ці размытай пачаткай органу, што выдаваў дакумент. 4 нашы суайчыннікі паказалі пашпарты, якія дзейныя ўлады прызналі ануляванымі і ўнеслі ў адмысловую базу. Нямала аказалася і пратэрмінаваных пашпартоў. Такіх выпадкаў было больш за 30. Тым часам замежнікі часцей за ўсё спрабавалі ўехаць у Беларусь без візы мінімум 80 разоў. Яшчэ 2 асобы спрабавалі перасекчы мяжу з падробленымі дакументамі. Польшча адзначае істотнае скарачэнне колькасці мігрантаў на мяжы з Беларусю. У першым квартале памежная служба краіны зафіксавала толькі 158 спробаў незаконнага перасячэння мяжы, паведаміла ведомства ў сваім акаунце ў X. Для параўнання, за першы квартал 2022 мігранты спрабавалі трапіць з Беларусі ў Польшчу 3306 разоў. То бок за гэты час колькасць замежнікаў скарацілася амаль на 96%. У польскай памежнай службе гэткі вынік звязваюць у тым ліку з прыпыненнем права на прытулак, а таксама з узмацненнем мяжы, бяспекі на мяжы. На пачатку сакавіка афіцыйная Варшава на 3 месяцы падоўжыла дзеянне буфернай зоны на мяжы з Беларусю, уведзенай у 2024. У Беларусі чакаецца халодны і дажджлівы тыдзень. Паводле папярэдніх прагнозаў палепшыцца надвор'е толькі пасля 16 красавіка. А вось сёлетні сакавік стаў самым цёплым і сухім месяцам пасля 1945 года. Пра гэта распавялі ў Белгідрамеце. Сярэдняя тэмпература ў мінулым месяцы перавысіла сярэднестатыстычную норму. Ажно на 5 градусаў і склала 5,8 градуса вышэй за нуль. Пры гэтым у 90% выпадкаў на метэастанцыях былі пабітыя тэмпературныя рэкорды, а ўсяго метэастанцый у Беларусі 226. Цяплей за ўсё было 31 сакавіка ў Кусцюковічах. Там слупкі тэрмометра падняліся да 20 градусаў вышэй за нуль, а халадней за ўсё 8 сакавіка ў Клічыве. Там у гэты дзень назіралася больш за 9 градусаў марозу. У румынскай вёсцы Вама турыстаў гэтымі святочнымі днямі прываблівае знакаміты музей яек. У калекцыі 25 000 шэдэўраў з усёй планеты. Але галоўная зоркі экспазіцыі – мясцовыя велікодныя яйкі з унікальным роспісам. Гэтай прыватнай калекцыі 30 гадоў, і кожны ўзор тут захоўвае старажытную легенду. Без каментара. Пра больш падрабязную карціну дня мае калегі распавядуць у вечаровым эфіры нядзельнай студыі Белсат о 19 гадзіне па Мінску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.